Хвала Христу, мои дорогие! Завтра у нашым касцёле вялікае свята, адпустовая урачыстасць святого Арханёла Міхала. Таму вельмі вас чакаем на гэтым свяце, каб мы разам і памаліліся і разам раздзялілі радасць гэтага вялікага мерапрыемства. Возьмите з сабой добры настрой, добры гумар. У 19 гадзін адбудзецца урачыстая святая імша, таксама будуць накладацца шкаплеры святого Арханёла Міхала, знак асаблівага заступніцтва Арханёла Міхала над намі. А пасля святой імшы запрашаем вас на супольную гарбату і каб можна было паміж сабой паразмаўляць і падзяліцца з радасцю. Чакаем усіх вас з Богом і да сустрэчы у 19 гадзін.